Девятый день новенны. Про культ святой Рыты. Святая Рыта памерла 22 мая 1457 года ад сухотаў. Адразу пасля смерці праз яе заступніцтва пачало адбывацца шмат цудаў, якія садзейнічалі распаўсюджванню памяці пра яе сярод веруючых. Беатыфікацыя і кананізацыя Рыты адбыліся ў Рыме. У 1628 годзе папа Урбан VIII аб'явіў яе благаслаўлёнай, а ў 1900 годзе папа Леў XIII абвясціў Рыту святой. Дакладна праз 10 гадоў пасля смерці некранутае распадам цела святой Рыты паклалі ў прыгожы шкляны саркафаг, у якім спачывае да нашых дзён у санктуарыі у Касіі, куды прыбываюць на працягу ўсяго года шматлікія пілігрымы. У дзень яе літургічнага ўспаміну штогод, 22 мая, у касцёлах па ўсім свеце асвячаюцца ружы святой Рыты. З літаніі да святой Рыты. Святая Рыта, заступніца ў безнадзейных справах, маліся за нас. Святая Рыта, суцяшальніца засмучаных, маліся за нас. Святая Рыта, прытулак і абарона пакінутых, маліся за нас. Святая Рыта, верная заступніца ва ўсіх патрэбах, маліся за нас. Малітва ахвяравання навенны праз заступніцтва святой Рыты. Святая Рыта, ты з'яўляешся апякункай у цяжкіх справах, заступніцай у безнадзейных сітуацыях, цудоўнай зоркай святога касцёла, люстрам цярплівасці, лекаркай хворых, суцяшэннем засмучаных, узорам сапраўднай святасці, любімай абранніцай Езуса Хрыста, пазначанай цернем з кароны укрыжаванага збаўцы. Усім сэрцам ушаноўваю цябе і прашу, маліся за мяне, каб ва ўсіх жыццёвых сітуацыях я навучыўся прымаць Божую волю. О, святая Рыта, прыйдзі мне на дапамогу і ўчыні, каб я спазнаў вынік тваёй апекі, каб былі пачутыя мае малітвы каля трона Божага. Выпрасі для мяне ласку ўмацавання у веры, надзеі і любові, шчырага праслаўлення беззаганнай Панны Марыі, а таксама тыя ласкі, аб якія пакорна прашу Бога праз тваё заступніцтва падчас гэтай навенны. Учыні, каб перамогшы ўсялякія перашкоды і спакусы, я мог калісьці дасягнуць неба і там дзякаваць табе і вечна радавацца разам з табой.
Годная хвалы святая Рыта, Ты пожадала цярпець разам з Езусам Хрыстом укрыжаваным. Выпрасі для мяне ў Бога вялікую ласку, каб паслухмяны Божай волі я годна зносіў усе выпрабаванні і цярпенні майго жыцця. Амен.